і не прайшлі міма. Хвала Христу! Вітаем, дарагія нашы радыёслухачы, у прамым эфіры праграма «Госці ў студыі». Ля мікрафона Алёна Кот, а разам са мною спадар Ігор Сурмачэўскі, мастак, рэстаўратар і калекцыянер. Вітаем вас, спадар Ігор, хвала Христу! Хвала навекі. Ведаеце, тут вось так пералічана ўсё тое, гэта я не сама прыдумала, прачытала. А скажыце, вось калі б вас запыталі, хто такі Ігор Сурмачэўскі, што б вы ў першую чаргу самі пра сябе сказалі? Ну, па-першае, напэўна, калі мы вядзем рэпартаж з радыё Марэ, то, напэўна, это, па-першае, это каталік, а ўжо па-другое ўсё астатняе, што прыкладаецца з Божай дапамогай, скажам так. Я лічу, што наогул жыццё чалавеку дано менавіта Божым провідам, а ўжо чалавек сам распараджаецца сваім часам, сваім талентам, ну, наогул сваім жыццём. Слухайце, ўсё тое, што тут вось пералічана, гэта так ці інакш звязана з мастацтвам. Распавядзіце, адкуль у вас такая любоў? Любоў да мастацтва. Ну, ці можна назваць гэта любоўю ўвогуле? Я мяркую так, таму што менавіта з мастацтва пачынаецца маё жыццё. Я маю на ўвазе выхаванне маіх бабуль. У першую чаргу бабулі з Фаніпаля. То менавіта яна у яе хаце у чырвоным куту вісеў абраз Вострабрамскай Божай Маці. Да гэта пары як стаіць, як жывы перада мной. Ён у майго таты, у маіх бацькоў зараз знаходзіцца. То менавіта першы наогул мастацкі абраз і мастацтва, вось менавіта гэты абраз. І пад покрывам гэтай Божай Маці праходзіла маё дзяцінства. І з пакваля уліваліся катэхеза, скажем, каталіцкай веры. На той час, а я нарадзіўся у так званую водцепель хрушчоўскую, а насамрэч нам здавалася, што гэта водцепель, і з палітычнага боку гледжання гэта менавіта водцепель. А між тым стаўленне да веры было вельмі страшнае. Я маю на ўвазе, што менавіта ў гэты час было ўзарвана і было знішчана большая частка касцёлаў, цэркваў менавіта в Беларусі, ну, наогул у Савецкім Саюзе. Вось. А выхаванне менавіта вялося ў рэчышчы, скажем, як потым это назавуць сацыялістычны рэалізм. Сама з маленства гэта ішло. Вось. Але бабуля мне расказвала казкі. І яна мне расказвала казкі менавіта з катэхеза. Я маю на ўвазе, яна мне пераказвала жыццё Хрыста, якое ўспрымалася мною як нейкая казка нейкая, як прыгоды. Вось. І, напрыклад, калыханка, ну, увечары яна мяне клала спаць, менавіта я не ведаю, калі тады калыханка была, ў 8 гадзін, напэўна, то пасля калыханкі я заўсёды, ну, корачка раба, там, калабок, гэта мне было нецікава. А вось пра Хрыста, вось там войны, вось там такія жарсці. А вы памятаеце хаця б адну, якую вашу самую любімую? Ну, там, напэўна, у большасці яна расказвала, як мукі Хрыста. Мукі Хрыста. Вось я малы, слухаў гэта, але ўсё гэта канец казкі заўсёды быў вельмі прывабны для мяне, бо Хрыстос уваскрасаў, і ён быў вечны, і жыццё было вечнае. І з самага дзяцінства я не баяўся смерці. То есть мне было загадана маёй бабуляй, што жыццё вечнае. Ну і, напэўна, гэта самы той падмурак, на якім стаіць наогул усё маё жыццё і ўсе мае, скажем, межы майго выхавання, межы маіх паводзін у гэтым жыцці зараз. Як далей точылася вашае жыццё? Як вы трапілі ў мастацкую акадэмію, цяпер гэта называецца? Мастацкае асяроддзе. Справа ў тым, што менавіта у
13, 14, 15 год, ну, це такі зараз подросткові. Тінейджер, кажется. Да, тінейджер, ну, це у той час, скажем, усе марили об тым, каб стаць ці космонавтам. Это самое то было сярод подлеткаў. Потому что и гульни у нас были такие, немцы, война и немцы, скажем так. И все марили об тым, что становятся некими героями. А мастак, ну, напэўна, калі мы ўспомнім фільмы, то мастакі увесь час, я без маю на кола, ўвазе, без двора і да, романтыкі. без кола, без двора яны не ўмеюць там жыць, і яны увогуле такія піянтосы, такія творчыя людзі, Так. і няма ў іх нейкага рэжыму, скажем, жыцця. Вось. А насамрэч душа дзіцёнка патрабавала нейкага узбудження, скажем так, нейкага адбітку, нечага незвычайнага. То менавіта гэтае незвычайнае якраз адбылося калі я убачыў жывапісы Айвазоўскага, напрыклад. Мы з бацькамі паехалі адпачываць у Феадосію, і менавіта я там трапіў у мастацкую галерэю Айвазоўскага. І на мяне такі ўзрушэнне зрабіла менавіта вялікае палатно, яно дзесьці, я не памятаю, дзесьці метраў 5, напэўна, на 2. Гэта мора гэтай вады, якая нібы выплёскивалася на цябе, то менавіта яно такое ўражанне на мяне зрабіла, што я падумаў, а чаму я так не магу намаляваць? И все, вось у 15 год у меня такой переключатель есть такие. Раз, я буду мастаком. Толькі мастаком, нікім іншым. І ні разу не збочылі з гэтай сцяжынкі? Не. Было такое, что, напрыклад, для бацькоў, ну, это был 9 класс, я павінен быў нешта сказаць, что куды ж я пойду далей. У школе у нас была такая пропаганда, там, что трэба ісці менавіта. Тады былі вельмі папулярны візру, ну, вось ты будзеш прыстроены, ты будзеш ваенны, у цябе кожны дзень будзе распісаны, ты будзеш атрымліваць добрыя грошы, і все нормально будзе у жыцці. Але тата сказаў, не, гэта ваеннае, это не вельмі так добра, лепш пойдзеш у БПІ. То есть будзеш інжынерам, ён у меня інжынер, працаваў на вядомым заводзе Орджонікідзе, і ён сказаў, што будзеш інжынерам. Вось, і таму мой шлях павінен быў быць у БПІ. Але неяк жа ж вы трапілі? Але я насуперак усім сказаў, што не дай Бог, я попаду у нейкія такія тэхнічныя вузы, я пакончу жыццё самагубствам. Ось нават до такого. До такого доходзіла, а калі наогул я трапіў, ну, мама, там бацькі прызадумались, ну, нікаго са знаёмых няма, каб творчы чалавек быў. Мы выхадцы, скажем, у першым пакаленні гарадское насельніцтва. Я не стыжуся таго, што гаворыць вось селяне. Прыехалі і запаланілі ўвесь Мінск. Селяніну рознік. Ну, Мінск таксама не вельмі там... Вяскоўцы, але справа ў тым, што як сабе выхаваць далей. Вось. То менавіта тады бацькі пачалі шукаць нейкіх такіх выхадаў на мастацкія вузы, з кім параіцца, дзе якое навучанне, каб малы хоць трохі зразумеў, каб аловак трымаў у руках. Ось, калі я трапіў у мастацкі вуз, гэта было, зараз скажу, это было у 77-м годзе. Але вы ж адразу не трапілі, вось як вы мне распавядалі. Не трапіў. Не, а я скажу пра ўражанне, якое на мяне мастацкі вуз. Гэта мне 16 год. Я ў 6 год пайшоў на першы клас, і ў 16 год скончыў школу. Гэта у мяне ўся галава была прабіта. Deep Purple, Beatles, Led Zeppelin. То калі я убачыў там сваіх тых родных хлопцаў, аднадумцаў, якія насілі такія хайеры вялікія, якія былі ў пацёртых джинсах, то я падумаў, вось ён рай на зямлі. Я павінен быць у гэтым раі, я павінен весці такое же багемнае жыццё. Вось. І так паступова
я пачаў рухацца ў гэтым накірунку. Вось. Але жыццё такая рэч, што яна не адразу тебе адкрывае дзверы менавіта у гэты рай, скажем так, у мастацкі рай. Вось. Я на першым вже іспытах праваліўся. Ну, глядзіце, творчы вуз, там трэба было яшчэ і малюнак нейкі здаваць, Ой, так? вы ведаеце, а яно і зараз так. Ці вы былі падрыхтаваныя да гэтага, ці так вось прыехалі і ўсё? Іспыты пачынаюцца там на месяц раней, чым у астатніх вузах. То менавіта, калі там з 1 жніўня, то тут з 1 ліпеня. Вось. І менавіта раз, і я на малюнку абнажонай натуры, бах, і получаю 2. Усё, тата гаворыць, не, ты не будзеш творчым чалавекам, всё, БПІ. А я зноў-такі настаяў на тым, не, я буду толькі творчым чалавекам, ніякія БПІ, падрыхтуйце мяне, знайдзіце таго, хто мяне там падрыхтаваў па малюнку. Вось. Але я павінен быў ісці працаваць. 16 год, я яшчэ, мяне не забіраюць у армію. Я тада туніяцаў таксама преследовали, скажем так. Да, ты павінен быў працаваць, і вось я апынуўся на заводзе халадзільнікаў. І вось это першае, скажем так, урокі жыцця мне завод преподнёс, скажем. І гэтыя урокі былі такія, што я, калі я трапіў на завод халадзільнікаў, стаў вучнем слесара механазборачных прац. Я круціў пружынкі металічныя. Да, заробак быў нармальны. Я атрымліваў у месяц, это была сделка, это ведаюць усе, што гэта такое. Вось. І я атрымліваў 150-180 рублёў. Але я вось стасункі, так скажем, з пролетарыятам, я бачу вже, як яны працуюць. Усё такое, што многія закладваюць за каўнер. І я падумаў, што ніколі ў жыцці я не буду пролетарыятам. Зноў-такі... Это яшчэ адзін званочак да таго, каб у іншы бок ісці. Жыццё мяне штурханула туды, што будь толькі творчым чалавекам. Мне падабалася свабода, мне падабалася, каб я маляваў. Уже ў той час менавіта я пачынаў патрохі пісаць. То зараз мои артыкулы выходзяць і ў нашай веры. Так, так. Врата небесныя, нават у Польшы вось друкуюцца. Менавіта ў той час я пачынаў пісаць такія вандроўкі. Была папулярная такая научна-фантастическая літаратура. То менавіта я з тымі сябрамі дзяцінства, то есть я уяўляў сабе, што я вандрую. Я быў Стругацкім, скажем так. Я Малевіч, я Стругацкі. Вось, менавіта я і пачынаў тады пісаць і апісваць. А у гэтыя кавалкі фантастыкі я ўстаўляў менавіта тое, што я перажываў. Ну, напрыклад, нейкія успаміны з дзяцінства, нейкія успаміны з тым, як будуюцца мае стасункі з супрацьлеглым полам, скажем так, это любоў. Ну, акурат час самых. Да, так, улюблённасць, это вось. І менавіта я пачынаў это пісаць тады былі общыя тетрадзі. Вось, я іх спісаў, ну, напэўна, штук 8. То есть, было з працягам, так, серыал такі. Серыал фантастыкі майго жыцця, якое я тады перажываў. Вось. І я гэтыя тетрадзі, там сшыткі пускаў па сваіх знаёмых і заўсёды іх прасіў, каб яны свае водгукі. І гляджу, водгукі такія станоўчыя. Ну, думаю, буду я і мастаком, і пісьменнікам. Напэўна, так яно і будзе. А з цягам часу так яно і атрымалася, між іншым. Ну, а ўжо там з другога, скажем, пасыла я паступіў у тэатральна-мастацкі інстытут на аддзяленне інтэр'ер і абсталявання, інтэр'ер абарудавання, дзе выкладалі Баткоўскі, Гусеў. Тады, дарэчы, выкладалі вельмі цудоўныя настаўнікі, я маю на ўвазе Михаил Хведарович Романюк. Менавіта ён даў вельмі такі штуршок у рэчышчы беларускага
белорусская культура, белорусское самосознание, скажем так, то, что мы называем патрыятызм. Ну глядзіце, а ці доўга вы працавалі вось па гэтай прафесіі дызайнер інтэр'ераў і вы ведаеце, перайшлі ўжо хуценька на тую яшчэ фрилансер, скажем сцежку? так. Ну, справа ў тым, што менавіта само жыццё нам дае такія пасылы, дае такія выбар жыцця, скажем так, выбар сцежкі. То менавіта я скончыў інстытут, і размеркаванне ў мяне было менавіта, дарэчы, я скончыў з чырвоным дыпломам, Ігор Бархаткоў разам са мной вучыўся, і 3З, Задорын, Заслонаў і Залозная, то есть такія зараз вельмі вядомыя мастакі, вельмі вядомыя дзеячы нашай культуры. Вось. І менавіта ў той час я трапіў працаваць на Мінск проект «Мебель» была такая установа, яна і зараз працуе. Так, на Апанская, так. І я думаў, што маё жыццё пройдзе за Кульманом. То есть кому-то это ў кайф, напрыклад, чарцець за Кульманом, а мне патрэбна была свабода. Я не магу працаваць ад звонка до звонка. Бо гэта зноў ад гадзіны і таксама ты там усё так, адно і тое. Мне павінна была свабода, творчая свабода. Вось. А тут раз і 18 год я не пайшоў, я вучыўся у інстытуце, і пасля інстытута бах, павестка ў армію, калі ласка, аддайце доўг. Вось. І я трапіў на я яшчэ і ажаніўся. То такая бурная ў мяне была каханне, якое, напэўна, памятаюць, хто са мною вучыўся. Там мы з маёй жонкай, будучай, скажем, с Татьяной увесь час ходили за ручки, скажем. Вось. То яна мне дапамагала, то ей дапамагаў у вучобе. Вось. Яна разам з вами вучылася на адным курсе? Ну, не тое, што на адным курсе, одна група. Ну, у нас курс увесь, там 15 чалавек увесь быў. І менавіта там уже прыглядаліся адзін да аднаго, як што. І, ну, так сталася, што мы пакахалі адзін аднаго. Вось. І менавіта пасля інстытута, ну, мы не тое, што дамовіліся, ну, так уже склалася, што мы вырашылі, што мы скончым інстытут, а потым уже асабістае жыццё пасля інстытута. Тут вучоба галоўнае было. Ну, і вось пасля інстытута свадьба, а то пасля свадьбы адразу у армію, калі ласка. Вось. Я трапіў у групу савецкіх войск у Германіі, і ўсё. За бетонным забором, за бетонным, вось. І я адслужыў 1,5 года. Вось. Тады, калі мне сказалі, куды я трапіў, это быў Потсдам, то як мастаку, мне адразу ў галаве раз, Сан-Сусі, куды ж я трапіў? Супер! Да, у тым Сан-Сусі я быў адзін раз толькі за 1,5 года. Ну, тым не менш, я убачыў той час, гэта быў савецкі час, якое жыццё па-за межамі Савецкага Саюза, скажем так. То я убачыў, што немцы, я маю на ўвазе ГДР, то яны больш такія, скажем, распаволеныя ў жыцці, чым мы. Да, наша частка была каля такой рэчкі Хафель. Вось. А праз Хафель быў маладзёвы лагер, дзе адпачывалі маладыя немцы. А ў іх як? У іх жа, як это называецца, свабоднае жыццё ці як? Ну, яны аголеныя, там адпачываюць, а тут савецкі салдат глядзіць на это. Ну, вы самі разумееце, вось што адбывалася. Ну, то есть успрыманне таго жыцця нават у той савецкай краіне, але ўжо другой наогул, то для мяне это было вялікае, скажем, патрясенне. Добра, калі вы вярнуліся зноў сюды, з чаго вы пачалі? Як пачалася вось гэта ваша праца? Да, вяртаюся дадому, а тут палітычныя такія зрухі, да, тут перабудова, тут усё новае. Акурат трапілі ў гэтую плыню. Да, тут, ведаеце, то насамрэч, калі я думаю пра сваё жыццё, то
яно кожная частка жыцця яна павінна была быць менавіта ў гэты час, а не ў іншы. Потому что я трапіў з арміі, мне было 25 год, а тут раз такое все закрутилось, а 25 год это самый подъем. Ты павінен нешта рабіць, ты павінен тваріць. Вось, і раз, і нефармальнае аб'яднанне творчае пачалі. І я ўступіў у нефармальнае аб'яднанне, галіна такая была. І я пачаў выстаўляцца, вось, была такая выстава. Свае працы. Так. Ну, творчая праца, уже ж пісаў. Вось, сюрреалізм у галаве там і ўсё такое. Я хацела спытаць, што пісалі. Так, сюрреалізм, але ў беларускім рэчышчы. Мінск там. Ну, менавіта да, так. І вось я выстаўляўся у такой... Была такая вядомая выстава «Панарама». «Панарама» ў 1988 году. «Жоўты дом» — это зараз музей, епархіяльны музей. Ён быў знішчаны наогул, гэта верхні горад. Ён быў знішчаны, адбудаваны па-новаму, і там таблічка ёсць, што гэта нібыта помнік архітэктуры, насамрэч, ну, не будзем удавацца ў падробнасці. Ну, добра, з мастаком больш-менш так разабраліся. Праходзім на наступнага. Калекцыянер. Ці памятаеце свой першы экспанат? І з чаго? Бо ёсць тыя, хто збірае нешта адно, а вы, як я так пагляджу, у розныя у рэчышчы, так, я разумею. Але насамрэч, менавіта мастацкая праца дала штуршок другой сцежкі, скажем так, што раз саюз рухнуў, працы няма, нешта трэба рабіць. А тут адчыняецца першая антыкварная крама насупраць мастацкага музея, так званы вядомы ўсім за савецкім часам магазин «Філатэліст». Там, дарэчы, збіраліся і фарцоўшчыкі яшчэ ў савецкі час. Вось. Менавіта там магчыма было дамовіцца, каб пласт ці пепел купіць. Менавіта там магчыма было заказаць сабе джинсы, ну і ўсё такое. Вось. І менавіта вось гэта кропка стала кропкай свабоднага абароту антыкварыята. І вось я трапіў у гэты магазин, а там патрэбны былі рэстаўратары. А я ж не ведаю, што такое рэстаўрацыя наогул. Я тут пішу там сабе сюрреалістычныя нейкія карціны. Вось. А трэба было уже вывучаць іканапіс. То есть, як малявалі абразы. Бо акурат гэта было патрэбна, таму вы вырашылі... Так. На той час же іканапісцаў не было. Насамрэч, вспомніце, 1988-89 год. Якія іканапісцы тут? Тут Савецкі Саюз яшчэ ні аднаго храма не адбудавалі. Вось. І на ўсю Беларусь быў адзін іканапісец, Павел Жараў. Это вядома, ён і зараз працягвае маляваць. Вось. Это зараз, куды не кінься, там іканапісныя цэнтры, там і там. А на той час яно не было. Альбо ездзяць дзесьці вучыцца ў Львоў, ці там яшчэ кудысьці вяртаюцца. Ну, прыйшлося браць уже і вывучаць самому. Там рэстаўрацыя тэмпернай жывапісу быў такі вядомы мастацтвазнаўца Філатаў. Менавіта яна стала настольнай кнігай. І вось на той час я пачаў вывучаць і іканапіс, як павінен, як трэба класці сусальнае золата, як рабіць стварёнае золата, і як наогул расчышчаць, адкрываць ад старага лаку іконы. Памятаеце сваю першую працу і што з ёй сталася цяпер? Дзе цяпер яна? Першая праца, на той час, на вялікі жаль, да нас прыязджалі турысты, італьянцы, і менавіта я мяркую, праглядаючы Facebook, трапіў менавіта ў Італію, на італьянскую страницу у Турыне, музей. Моя праца там у Турыне. Тая першая самая. Да, тая першая. 88-е годы. Вось. І для мяне это было адкрыццё. Але у той час, зараз я прызнаюся ў гэтым, гэта можа і не вельмі добра, але ж тым не менш. Каб добра маляваць абразы, я павінен упісвацца быў адзін у стары абраз. То есть я браў старыя доскі, на іх клаў левказ,
наливка з золота. Золото прочеканівав, писав абраз, а потім старив. Тобто абраз немагчыма было адлічыць, ці гэта 19 стагоддзя, ці гэта зараз. Угу. Яны прадаваліся італьянцам як творы 19 стагоддзя. Гэта называецца подделки. Вось. Але між тым таксама цікавае. Хочаш жыць, умей круціцца. Так. Але між тым. Глядзіце, да мяне трапляе каталог. Гэта быў 90-е гады, калі я пісаў такія абразы. Да мяне трапляе каталог 2010, напэўна, года. Вядомы аукцыён Фішер у Германії. Гляджу, на адной са сторонок мой абраз, новодел так называемый. А там пишуць: Россия, 19 стагоддзя, калі ласка, антыкварыят. Гэта была не одна праца, таких было. Так, справа ў тым, што наколькі я зараз памятаю, то кожную нядзелю я пісаў па адной іконе. Многія гавораць, што гэта быў час, калі немагчыма было выжыць, але напрыклад, ніхто ж мяне не вучыў, трэба было самому шукаць, трэба было самому ездзіць за тымі ж пігментамі. То сапраўдных ты ж не будзеш пісаць, напэўна, тэмперай твой полівінілацэтатнай, скажем так. Трэба было пісаць у канонах і менавіта тымі матэрыяламі, которые пішуцца абразы. Я знаходзіў матэрыялы ў Маскве. Все гэта аб тым, што круціцца трэба шукаць усялякія моманты, дзе магчыма. Глядзіце, вы шкадуеце, што вы прыйшлі да такога віду дзейнасці, што вы займаецеся рэстаўрацыяй іконаў? Ці не? Не. Атрымліваецца, што тады было гэта патрэбна, а цяпер гэта для вас нешта большае? Гэта можа стыль жыцця ці нейкі духоўны, для вас гэта духоўны вопыт? Што гэта для вас цяпер? Вось так, гледзячы назад. Усё пералічылі, скажем так. Гэта і духоўны вопыт, і стыль жыцця. Не, спачатку, напэўна, гэта быў стыль жыцця, бо ўжо потым нейкі прыход да касцёла, скажем так, сталы прыход да касцёла праз біскупа Кірыла Клімовіча. Гэта было зараз, як памятаю, у 2000 годзе. Насамрэч, я хрысціўся раней, але да касцёла прыйшоў ось праз 10 год. Дарэчы, хрысціў, і мы бралі шлюб з жонкай, і хрысцілася моя дачка ў адзін момант. Гэта быў 90-й год, і гэта быў ксёндз Міхал Сапель. Вядомы зараз самы. Так. Ён і ўзначальваў Карытас. На Залатой Горцы ён служыць. Мы тады нарадзілася, уже год прайшоў, трэба было дзіця хрысціць, то есть уже новыя павевы, то есть трэба дзіця прывесці ў касцёл. А касцёл у нас быў адзін. Гэта касцёл на Кальвары. На Кальвары, так. Так, там, напэўна, ксёндз Ян быў. І калі мы прыйшлі, у нас пытаюцца: а вы там прайшлі нейкія там курсы ці што? А мы гаворым: не. І ўсё, ідзіце, нам сказалі. І мы так расчараваныя, а да нас падыходзіць ксёндз Міхал Сапель: давайте пройдзем за Хрысту, там пагаворым па душам, скажем так. І пагаварылі. Я ж ведаю гэтыя малітвы, мяне малітвам навучыла бабуля. Ён гаворыць: становіцеся і прыходзьце да Бога. Усё, і ручніком звязаў нам рукі, і ўсё. Такім чынам, я удзячны, што ён так менавіта ставіўся да нас. То гэта потым дала штуршок, ось праз 10 год, што я стала ўжо прыйшоў у касцёл, і толькі тады я стаў разумець, што ёсць такое сакральнае мастацтва наогул. Адрозніваецца рэстаўрацыя ікон ад рэстаўрацыі крэсла ці гадзінніка? Я думаю, што так. Але сапраўдны майстар адпачывае не толькі за рэстаўрацыяй іконы, але і за рэстаўрацыяй гадзінніка ці крэсла. У мяне ёсць, дарэчы, такі сябр, які ён гаворыць, што мая праца гэта нейкае такое цудадзейства наогул. Пра вашу ці ён так пра сваю? Не, ён пра сваю працу. А насамрэч ён займаецца рэстаўрацыяй мэблі старой. Ён гаворыць, што для мяне это нейкае цудадзейства, і калі ён, напрыклад, кладзе ўжо апошнюю ткань, то пад ткань
ён ложыць туды цыдулку невялікую, пасланне патомкам, якія потым будуць праз 100 год можа рэстаўраваць раз. Тут цыдулка ад майстра, который рэстаўраваў. Вы так не робіце на іконы? Вы ведаеце, іншы раз пад шпонку з адваротнага боку абразоў ёсць такія шпонкі, которые трываюць, каб ён не круціла яго ад вільгаці. Вось пад шпонку я іншы раз пішу, што рэстаўраваў той-то і той-то у такім-то годзе на такім-то месцы. Каб вы мала ли, што не трэба было шукаць. Дарэчы, я хацеў сказаць, што вось тыя абразы новыя, якія я пісаў, я маленькія буквачкі ставіў свае прозвішча. Там на горках ці дзе магчыма убачыць СІ. То есть, вось, і аднаго разу мне тут тэлефануюць, гавораць, такі класны абраз тут ходзіць, стары, Палех, напэўна, 19 стагоддзя, гэта Юрыя, які пабівае цмока. Ну, я говорю, это супер, до Палех яны вельмі такія каштоўныя іконы. Давай, прывозь да мяне. Прывозь да мяне, я гляджу, это моя ікона. Я говорю, вось жа паглядзі, вось мой подпіс. Так што бывае і так. Слухайце, займаючыся рэстаўрацыяй, вядома, што ўсе рэчы яны маюць некую сваю гісторыю. Абразы таксама. Ці, можа, так зараз узгадаеце некалькі гісторый, якія вас найбольш уразілі, з якімі вы сутыкнуліся падчас рэстаўрацыі? Ну, напэўна, ёсць такія знакавыя рэчы, якія магчыма назваць нават нашай спадчыны. То есть яны маюць такое значэнне для нашай краіны, што это супер рэч. Я маю на ўвазе тыя абразы, якія самі прыходзяць да мяне. То есть мы іншы раз думаем, што вось я шукаю абраз і вось я яго знаходжу. А насамрэч абраз цябе знаходзіць, і я іншы раз у гэтым рэчышчы маю досвед. Вось, напрыклад, такая з'ява, як пошук і знаходжанне мною, ну, не пошук, скажем так, это не пошук. І он сам да мяне прыйшоў. Вось, гэта менавіта абраз Полацкай Божай Маці 16 стагоддзя. Вось мы гаворым пра 16 стагоддзя. Ён менавіта 16 стагоддзя. Гэта было у пачатку 2000-х гадоў. Вось, і гэты абраз я запрыкмеціў у Маскве. Я адразу не зразумеў, што за ён. Але потым ўжо мне уцяміла ў галаву, што гэта супер рэч для нашай краіны. І я за ім уже прыехаў другі раз. Вось, і ён трапіў. Я аддаў яго праваслаўнай царкве. Ён зараз знаходзіцца ў Полацкім Свята-Ефрасіўскім манастыры. Ён там спецыяльна для яго ківот зроблены. Вы атрымалі прэмію за гэты абраз? Не. Я больше атрымаў. Я атрымаў за гэты абраз ордэн Ефрасініі Полацкай. Так. Я кавалер ордэна Ефрасініі Полацкай. Гэта не так фрывольна, але насамрэч яно так і ёсць. То праваслаўны іншы раз гаворыць, ты самы праваслаўны каталік. Таму што ты столькі дапамог нашай праваслаўнай беларускай царкве, сколькі, напэўна, не дапамог і каталіцкай. Ну, так яно і склалася ў жыцці. Вось мы гаварылі аб выхаванні з боку фаніпольскай бабулі, каталічкі. А менавіта другая была бабуля ў Барысаве, а яна праваслаўная. І як это, я іншы раз гавару, ну як мяне разрубіць? Это тое ж самае, што мы будзем рубіць Беларусь. Гэта наша гісторыя. Каталікі, а гэта праваслаўныя. Вось, і таксама немагчыма разрубіць мяне. Яны, ну, гавораць, што трэба было, напэўна, перахрысціцца ў праваслаўную веру, но як я магу з веры маіх продкаў, і тыя продкі, это вельмі цяжкое такое пытанне, але уже як пахрысціўся, то это называецца свой среди чужых і чужой среди сваіх. То я не буду, немагчыма бегаць туды-сюды. Трэба мець сталую пазіцыю. Вось я каталік, і я буду каталіком. Але у мяне есть таксама частка праваслаўная у тым же сердце. Яшчэ вернемся, дзякуй, да гісторыі рэстаўрацыі. Пытанне ад нашых радыёслухачоў.
Вы распавядалі ў адным з інтэрв'ю, што купілі свой першы абраз у аднакласніка за 25 рублёў. Было такое. Што гэта за абраз і дзе ён цяпер? На вялікі жаль я яго. Ну, бываюць такія моманты ў жыцці, што ўсё. Кішэнь пустая, трэба неяк жыць. За табой стаіць, пра сям'ю. За табой стаіць сям'я. Так. Ты цянеш за ёй. І сям'я гаворыць, як добра за тваёй спіной жыць. Ну, прыходзіцца, я яго аддаў у другую калекцыю, скажем так. Вось, пра паходжанне абразоў, пра хаджэнне абразоў, скажем так. Яны самі ходзяць, вось. Мне ўвесь час гаворыць, што як гэта так, ты гандлюеш сакральным мастацтвам. Так я гавару, насамрэч, у старыя часы таксама былі майстры, якім замаўлялі, яны не проста ж так. Можа быць, я не ведаю, Андрэй Рублёў пісаў за проста так, але ж ён таксама, і яму ж і было і падсілкавацца, і дзесьці жыць. Вось. А ён быў монах, а я не монах, за мной стаіць сям'я, я іх павінен карміць. А што там быў за абраз той? Гэта, цікавы, кстати, дарэчы, абраз быў. Это абраз быў Христа Вседержителя. Христос Вседержитель і... Христа Валадара. Ну, так, але, што самае цікавае, гэта быў абраз, зараз я нават успомню яго памер. Зараз я успомню памер 18 на 22 сантиметра. Ёсць жа памеры такія тыпавыя, скажем так. Аналой 32 на 28, потом уменьшены аналой 22 на 18, яшчэ меньше, чым аналой. Есть каралеўскі аналой 32 на 36. Гэта уже, ты разумееш, калі ты маеш стасункі уже кожны дзень з абразамі, з іконамі. Вось, я вернуся да этого абраза. Гэта быў абраз, які даравалі на вяселле. Чаму? У свой час на вяселле даравалі абразы. Менавіта Божай Маці і Христа Валадара. А у Христа Валадара на Евангелии быў своеасаблівы тэкст. Запаведь новую даю вам, любіце друг друга. То менавіта па гэтаму ёсць яшчэ адзін тэкст. Я ж павінен памятаць на памяць, так? Вось, есть один тэкст яшчэ. «Придите ко мне, все труждающие, обремененные, я упокою вас». Это пишется у простой иконы Христа Валадара, а той икону, якую дарыць на вяселле, менавіта любіце друг друга. Так что вот такая была у меня икона. Это икона 1880-х годов, латунный оклад посребраны. Вот. Але прыйшлося так, что я его отдал. Ну, что ж рабіць? Трэба было. Трэба было, так. Пра хаджэнне абразоў, як вы лічыце? Абразы і іншае літургічнае начынне, літургічнае адзенне, яно павінна служыць ці захоўвацца дзесьці ў калекцыях і, напрыклад, дзесьці быць на выставах пад шклом? Таксама вельмі такі цікавае пытанне. Вось пра тое, што абразы ходзяць самі па сабе. Між іншым, яны выбіраюць і месца, дзе ім быць. Ці ў касцёле, ці ў царкве, ці ў калекцыі. Таму што ты павінен за абразом глядзець. Калі абраз знаходзіцца ў неахайных становішчах, то менавіта і ўсё яму. Гэта якраз мне ўспомнілася зараз пра калекцыю веткаўскіх ікон менавіта ў 1980-е гады. То іконы тады збіралі па вёсках, якія былі вакол веткі. А рэстаўратараў не было, і яны захоўваліся ў падвале. У падвале сырасць, у падвале вільгаць, у падвале тэмпература не тая. І ўсё, яны асыпаліся і аставаліся толькі голыя доскі, скажем так. Вось, гэта гаворыць аб тым, што абразы павінны былі пайсці менавіта туды, дзе за імі бы глядзелі. Вось. І я мяркую, што калекцыянеры таксама выбіраюць абраз сабе. Ці абраз выбірае калекцыянер. Падчас
У нас уже так не шмат часу засталося, але я яшчэ хочу закрануць два такіх пытання. У адным таксама з інтэрв'ю вы казалі пра тое, што пра самі пашкоджаныя абразы, што часамі варта захаваць гэтыя пашкоджанні як успамін і напамін пра так званыя стыгматы нябачнай вайны. Распавядзіце, там была гісторыя пра абраз, дзе была куля, і таксама там, дзе шаблямі пашкоджаная была. Што з імі сталася і ці гэта вы захавалі? І чаму? Ну, справа ў тым, што вось мы гаварылі пра савецкі рэалізм. Вот, так, менавіта пра тыя часы. Менавіта гэтыя часы далі такія стыгматы этой вайны. І мы павінны памятаць аб гэтым. Менавіта вось гэтае жывое напамінанне аб тым, што нельга так рабіць. Хто яго ведае, што далей будзе? Гэта толькі Божы пробіт ведае, як наогул складзецца жыццё. Але не дай Бог яшчэ раз мы трапім у такое становішча, як трапілі, напрыклад, у безвер'е пасля 1917 года. То я стараюся. Некаторыя просяць, каб мне вычысціце ўсё тут, чтобы было ўсё заделана, нічога не было бачна. Але я спецыяльна на некаторых абразах вось такія сляды гэтай нябачнай вайны, каб яны былі. Між іншым, у некаторых нашых цэрквах, напрыклад, у царкве Петра і Павла, у Петропавлаўскай царкве ў Ружанах ёсць абраз Божай Маці, у якую стралялі немцы кулямі. І бацюшка захаваў гэты абраз. Чаму я ведаю, таму што Ружанскую Божую Маці таксама рэстаўраваў. Так. І ўсё гэта называецца у нас Пане Божа заповедь. То есть толькі у славу Божую. І, напэўна, абразы выбіраюць таго, хто будзе імі займацца, хто будзе іх рэстаўраць. Бацюшка з Ружан прыязджаў да мяне, ну, напэўна, год 15 назад, ён павінен быў паглядзець, што за чалавек. Прыгледзецца. Гэта ж вялікая святыня, тым больш гэта 17 стагоддзе. І ён, напэўна, потом год 10 яшчэ думаў, даць мне гэту святыню ці не. І потым толькі яна трапіла да мяне. І менавіта вось над імі я духоўна адпачываю. Як увогуле выглядае праца рэстаўрацыі? Зараз всю тэхнічную працу мне робяць самыя лепшыя тэхнары, скажем, рэстаўратары, якія ёсць у нашай рэспубліцы. Это рэстаўратары з нашага мастацкага нацыянальнага музея, дзе кіруе ўсімі Шпунт Аркадий Самуилович. То бок вы уже самі не вы ведаеце, у свой час, опять вернемся до пачатку, калі я пачынаў рэстаўраваць, то я рэстаўраваў такімі злоснымі хімрэактывамі, як диметилформамид, кінаклей. І вось я гэтым усім так уже насыціў свой арганізм, што у мяне праблемы вялікія з лёгкімі. Вось, я вельмі шмат пакутваў і ляжаў у бальніцах з гэтымі, і таму я з хімрэактывамі не працую наогул. Але між іншым, такая праца, дзе хімікі працавалі побач з тымі, хто дапісвае іконы, іх называлі ретушор. Да. Ось я ретушор, а это уже тэхнары. Это такая праца была, я хотел сказать, у Эрмітажы у 18 стагоддзе. Там таксама адны тэхнічку рабілі, а другія уже такія масцітыя майстры павінны былі дапісаць і ўпісацца от і до. Скажыце, чым вы займаецеся цяпер, над чым працуеце? Менавіта над абразом, які належаў Адаме Хмар, то есть апошні мінскі ваявода. Вот, мы гаварылі пра полацкую ікону, то для мяне трапіла, напрыклад, праваслаўная святыня. Зараз да мяне трапіла каталіцкая святыня, это касцёл у Небаўшэць на свяцейшай Паны Марыі ў Дуброўні. Дуброўна, это каля Маладэчына. Там вядомы касцёл, але ад яго зараз толькі сцены стаяць, Карлас Пампані яго будаваў. То менавіта цудатворны абраз гэтага касцёла трапіў да мяне. Я хацелі вывезці ў Літву, але я не даў. І ён трапіў да мяне. Вось як ходзяць абразы, дарэчы.
Ось. Скажіть- Зараз я працюю над ім. Скажыце, цудадзейныя, вось вы самі сказалі, ўжо думала не падымаць гэтую тэму, але ўсё ж такі, што ж Ёсць там за такое. цуд такой здарыўся ў вас? Ёсць гэта дзейснецкая Вы лечыце- Божая маці. Вы лечыце абразы, а яны дапамагаюць Яны вам. ацаляюць мяне. Ёсць і такое, але праца з абразамі таксама вымагае не толькі тваёй духоўнай і фізычнай працы, яна вялікі адбітак на тваю сям'ю. Вось дае. А наконт цуда, то антыкварная справа гэта рыск, скажем так. І вось мяжа паміж 16-17 стагоддзя ляжыць прыкладна у катэгорыі кошту кватэры ў Мінску, скажем так. Вось. Аднапакаёвай? Ну, Ці так, ўсё ж такі? ёсць і вышэйшая, так. І Москва, скажем так, такой город, дзе Москва слезам не верит. А я з галавой болтнуўся ў антыкварны бізнес Москвы. І менавіта там адразу мяне вось сталі, это у нас называется лечить. Вось. Але на самом деле гэта такой урок жыцця. Вось. І я адразу мяне гэтыя грошы і улетели, скажем так. Вось. Для меня это такі был вялікі узрушэнне, што ў мяне паляцела шчытападобная залоза, то есть стресс такі быў вельмі вялікі, і ўсё. Мне павінны былі выразаць яе, сказалі, ўсё, на аперацыю, ніякіх праблем, немагчыма вылечыць. І прайшло 5 год, я вельмі шмат пігулак піў, вось, ніякіх зрухаў не было, і мне гавораць, всё, завтра мы идем на операцию. А ў гэты час я якраз узяў на рэстаўравацыю цудатворны абраз Дзесінскай Божай Маці 17 стагоддзя. Я працую з ім, 10 паўгода працую з гэтым абразом, здаю аналізы крові, а у меня все стало на место. Не цуд ли? Дзякуй Богу. Дзякуй Богу такое, але адразу за гэтым таксама бывае вось з маёй дачкой раз яна трапляе пад машыну. То есть такія вось урокі жыцця яны нам даюць зразумець, з чым ты працуеш. Гэта не проста нейкія творы, гэта сакральныя творы, і вялікая адказнасць ляжыць на цябе, тым больш, калі табе даюць такія цудатворныя абразы, такія святыні, як Дзесінская Багародзіца, як Полацкая Багародзіца, Ружанская, як, напрыклад, Дзесінскі спас. Ён яшчэ наогул не вядомы нашым мастацтвазнаўцам, але гэта спас узроўня украінскага Рафаэля. Там ёсць такі іканапісец вядомы, Кензелевіч, Іов Кензелевіч, яго украінцы лічаць сваім Рафаэлем. То у нас таксама ёсць свае беларускія Рафаэлі. Дай Бог, што калі-небудзь мы даведаемся пра іх, так больш шырокаму колу будзе пра іх вядома. Перадапошняе пытанне. А ці, як вы лічыце, няверуючы чалавек, ён можа займацца іконамі? Пісаць, рэстаўраваць? Я думаю, што так, але Божы провід такі, што насамрэч з цягам часу ён прыйдзе да веры. Я так думаю. У меня есть такая надзея. Але насамрэч усюды, асабліва, дарэчы, я рэстаўраваў вынасныя харугві нашага Святадухова сабора, знакамітага ў Мінску. Так. Бернадзірцам, по-моему. Раней, так. Вось. І адразу першае пытанне. Вы хрышчоны ці не? Вось. Тады толькі яны табе могуць даць. А хто ты такі? Вось. Это, дарэчы, моя першая праца такая больш-менш сур'ёзная, это вынасныя харугі. Калі вы зойдзеце у сабор Святадухаў, то справа і слева там менавіта першая мае такія знакавая праца з праваслаўнай царквой. Так атрымалася, што я больш працую з праваслаўнай царквой. А між тым каталіцкая спадчына. Вы маглі убачыць это і на выставе
у гістарычным музеі, Так, то менавіта я больш храню каталіцкай спадчыне, якая у маім сэрцы, у маёй душы. Апошняе пытанне, аб чым вы марыце? Як каталік, як хрысціянін, і таксама як і мастак, і не толькі. Каб прыходзіць такое ўжо, прыходзіць такі ўзрост, калі ты думаеш, што твоя праца была не просто так, скажем. Ёсць такія, которые пражываюць там нават 40-50, гэта гаворыць, што вось нейкі крызісны ўзрост. Усё, жыццё не склалася, навошта я наогул жыў? То я такого не скажу. Я жыў. Я вот зараз іншы раз, асабліва калі кладуся спаць, так раз, жыццё перад глазамі. Ну, напэўна, нешта ж зрабіў, хоць што. Можа, 5, можа 10% таго, што Бог табе даў, я маю на ўвазе талент, ты яго спрычыніўся, ты яго выкарыстаў, каб захаваць каталіцкую і праваслаўную спадчыну нашай краіны. Вось. Я яшчэ хацеў сказаць, што вось наконт шчасця. Адзін раз было такое ў мяне, як зараз успамінаю, я выходзіў з метро, это было у весну, травень, гэта было 2003 год, вось, і мяне кінула такое шчасце, і што я вось на неба паглядзеў і гавару: Божачка, дзякуй табе, што даў мне такую магчымасць жыць на гэтым свеце, што я магу на гэтым свеце нешта зрабіць. А я ў гэты дзень, напэўна, упершыню даведаўся, што ў мяне такія глыбокія карані да 1415 года. Это Наркевіч і Герба Вінява. То есть у нашым гістарычным архіве далі мне даведку, што Наркевічы, вось, мае продкі маюць такія глыбокія карані. Ну, думаю, з такімі каранямі, ну, напэўна, трэба трывацца ў гэтым жыцці. Дзякуй вам вялікі, трывайце надалей з Господам, і дзякуем таксама нашым радыёслухачам, з Богам. Хвала Христу. Хвала навекі. Госці ў студыі. Тыя, хто ішлі і не прайшлі міма.